Кніга Ешуа, раздзел 16. Таксама жэрабім выпала ўласнасць сына Язэпа ад Ярдана насупраць Ерыхона, і воды яго ад усходу. Праз пустыню ідзе мяжа ад Ерыхона да гары Бетэль. І ад Бетэля мяжа ідзе да Луза і праходзіць праз зямлю арахейцаў, што жывуць у Атароце. І сыходзіць на захадзе да мяжы Ефлата, аж да межаў ніжняга Бетарона і да Газера, і заканчваюцца яе землі ля Вялікага мора. Такую спадчыну мелі сыны Язэпа, Манаса і Эфраім. Мяжа для сыноў Эфраіма па родах іх была вызначана і ўласнасць іх. На ўсходзе Атарот Адар аж да верхняга Бетарона, і межы цягнуцца аж да мора, а ад Махметата глядзіць на поўнач і паварочвае мяжа на ўсход праз Танат-Село і цягнецца ад усходу да Яноэ. З Яноэ сыходзіць да Атарота і на Араты і праходзіць каля Ерыхона і выходзіць каля Ярдана. Ад Тафуа ідзе мяжа на захад да ручая Кана. І так ёсць у яе выхады да мора. Гэта ўласнасць пакаленняў сыноў Эфраіма па родах іх. І былі ў сыноў Эфраіма паасобныя гарады пасярод уласнасці сыноў Манасы, усе гарады з іх вёскамі. І сыны Эфраіма не забілі хананеяў, якія пражывалі ў Газеры, і хананеі жывуць сярод Эфраіма да гэтага дня і плацяць падатак.